Глядзі, Наташа, якая цудоўная майская ноч. Усё вакол нібы сцішылася, прынікла да зямлі. Гэта толькі так здаецца. А Дняпро не спіць. Бачыш, як гайдаюцца яго хвалі? Ай, сумна мне, Андрэй. Заўтра цябе ўжо не будзе са мной. Ну, не трэба сумаваць, Наталачка. У лістападзе я прыеду. А, у лістападзе. А сёння яшчэ толькі 11 мая. Не, ўжо 12. Дык будзеш чакаць? Замуж не выскачыш? Абавязкова выскачу. Вось як толькі здам дзяржаўны экзамен, і так адразу і замуж. А гаварыла, кахаеш. Ты ўсё не верыш. Вядома, кахаю. І буду чакаць. Хадзем. Позна ўжо. А можа, пасядзім яшчэ крыху? 5 хвілін. Не, 10. Ведаеш, мне зараз чамусьці успомнілася, як мы пазнаёміліся. Я памятаю. Памятаеш? Ага, вакзал, цеснота, не сесть и не стать, а якая чарга з білетамі. Думала, тады прасяджу цэлы тыдзень і не выеду. Тады мы доўга чакалі адкрыцця касы і пра многае перагаварылі. Успомнілі нават коласаўскіх Сцёпку і Аленку. Сцёпка Барута пехатой прайшоў усе 100 вёрст, пакуль дабраўся да Мінска. О, чым было душыцца ў гэтай спякоце, лепш бы і нам было ісці пяшком. Але ж я дастаў білеты, і мы паехалі. І памятаеш, як хораша размаўлялі ўсю дарогу пра Коласа і яго твор на прасторах жыцця. Так, я тады сказала табе, што проста закахана ў Аленку і Сцёпку. Хацела, каб на экзамене папыталі пра іх. Ды дзе там? Такі білет выцягнула. А у нас з табою, як у Толстога, Андрэй і Наташа. Ой, загаварыліся мы. Ідзі, Наталочка, ідзі, спі. А раніцой я па цябе прыйду. Мы разам пойдзем на вакзал. Андрэй, родны мой. Гэта было даўно. 1941 год. Вучоба, мары, Андрэй. 5 год прайшло з таго часу. Хутка зноў май. А як змянілася жыццё, як усё змянілася. Засталіся толькі ўспаміны. Заўтра ў 6 класе паўтарэнне Коласа. Сцёпка і Аленка мае любімыя героі. Трэба як мага лепш падрыхтавацца да заняткаў. Вы, бачу, прыхільніца Коласа. Я таксама. Маім ідэалам заўсёды быў Сцёпка Барута. Не, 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 не. Лепш не ўспамінаць, не думаць. Уключу лепш радыё. У рэспубліцы поўным ходам ідуць пасяўныя работы. У ліку перадавых Грэцкі раён, старшыня райвыканкома таварыш Бярозін. Сельскія механізатары ўзялі павышаныя абавязательствы. Усе работаюць групавымі. Бярозін? Андрэй? Не, не можа гэтага быць. Ён жа загінуў у 42-м годзе. І Сергею і Галі пісалі, што яго няма. А хіба мала аднолькавых прозвішчаў і імён на свеце? А калі ён? Трэба ехаць, зараз жа ехаць. О, можа, ён жанаты. Не, ўсё роўна. Усё роўна я павінна ведаць усё. Нават гэта. Павел Антонавіч, я больш не пайду ў трэцюю палату, хоць звальняйце з працы. Ну, Хоць што, усё роўна. Ну, супакойцеся, сонечка, супакойцеся. Ну. Чарговая непрыемнасць. М? Ды не, вы толькі ўявіце сабе. За цэлы тыдзень я не чую ад яго нічога іншага, як «дайце мне атруту». Так. А сёння выгнаў мяне з палаты. Вы б паглядзелі, якія ў яго былі вочы. Так. Ранены страшэнна пакутуе. Вы ж ведаеце. Левая нага ў яго раздроблена, гангрэна ў правай руцэ. Будзем рыхтаваць хворага да аперацыі. І вось яшчэ што. Тэрмінова паведаміце пра гэта яго родным. Але куды паведаміць? Мы ж не ведаем яго імя, прозвішча, адкуль ён, з якой часці. Ага. Павінны ж быць дакументы. Іх не знайшлі. У гімнасцёрцы ляжала толькі фотакартка маладой дзяўчыны. На адвароце надпіс: «Прыязджай, буду чакаць. 11 мая 1941 года». Мусіць, тая, што дарыла, ведала. Ён будзе памятаць яе імя, як яна яго, і без подпісу. Эх, такога Геркулеса парэзаць. Хворы прыйшоў у прытомнасць толькі на 9-ы дзень пасля аперацыі. Але жыць не хацеў. Уявіце, сонечка, яго псіхічны стан. Яму здаецца, што ён цяпер нікуды не варты, што для бацькоў ён будзе карай, цяжарам, пакутай. Думкі хворага я чытаю, як па кнізе. Але як прымусіць яго выкінуць іх з галавы? Я не ведаю, Павел Антонавіч, не ведаю. А можа, Арыну Михайловну паклікаць? Сапраўды, сапраўды, хворыя любяць яе. Ну, што сніў, галубок? Дома быў. Дома пабыў. Бач, эш ты, ажно і павесялеў. А я гляджу, спіш і усміхаешся. Няхай паспіць, думаю. Снеданне не ўцячэ, а прыемны сон не вернеш. Пакуль вось вязаннем занялася. Вы, няня, вельмі падобны на маю маці. Калі я ад'язджаў з дому, яна таксама спяшалася давязаць мне шкарпэткі. І так спрытна бегалі ў яе руках вязальныя пруткі. Ну вось, о, бач? Ой, што я табе раскажу, паслухай. Раніцай прыйшла ў 7-ю палату, а Мішка і кажа: «Няня, я сёння рыбу лавіў», а сам заливаецца смехам. Чо ж, кажу, табе смешна? І дзе ты лавіў яе, пытаюся. Гэта я сню, што лаўлю. Кажа, у рэчцы і кладу ў панчоху. А панчоха парваная. У юны праз дзірачкі паўцякалі, смеецца, заходзіцца ад смеху. Ой, ого, голубок, добры сон многа значыць, весялей чалавеку. Ён і пад'есць добра. Ага. Ой, ды што гэта я? Надумалася цябе уюнамі мішкавымі карміць. Зараз, голубок, зараз. Снеданне прынясу. Не хацела раней прыносіць, усё роўна астыла б. А будзіць пашкадавала. Няхай, думаю, паспіць. Так хораша ў сне пасміхаешся. Ты што гэта? Што гэта ты вочы заплюшчыў? Бач, я ўжо снедаць прынесла. Людзі скора по другому разу есці захочуць, а мы з тобой ўсё казкі расказваем. Ну, о, паспрабуй, голубок. Бульён смачны, паспрабуй. Дасць Бог, на папраўку пойдзе. Тады і апетыт прыйдзе. Не хочется, няня. От ты, не хочется, не хочется. Ты ўсё роўна еш, еш, сила еш. І мама мне так казала ў дзяцінстве, калі я хварэў. Дарэчы, а як завуць цябе? Андрэй. Андрэй, Андрейка, о, добрае імя, добрае. Ну, еш хутчэй, Андрейка. Ну, еш, еш, а то ўсё астыне. Вось так о. О, так о, на здароўе табе. О, да. Ну, о. А цяпер шклянку кавы выпі. Паціхеньку, паціхеньку, так. О. Дякую, нянечка. Дякую. На здароўе, голубок. На здароўе. Ты паляжы крыху адзін. Паляжы. Я посуд аднясу і адразу вернуся да цябе. Арына Михайловна, няўжо накармілі? Ну і Арына Михайловна. А вы, разумнікі, лезлі, мусіць, у душу з лапцямі. Ледь да труны хлапца не давялі. А вы пабудзьце з ім, Арына Михайловна. Гэта добра, што ён да вас горнецца. Ой, маці ўсё ўспамінае. Цяжка зараз яму. Зусім малады яшчэ. І дзяўчына ў яго ёсць. Відаць, не ведае, што здарылася з ім. Ды што і казаць, цяжка. А такі добры хлопец. Ну, як ты, голубок? Я табе зараз подушку вышэй падаб'ю. Вот так, во. І прасціну расправлю. Вось так, во. Дякую, няня. А ты лежы, лежы, лежы. А я посижу каля цябе. Часам і работу сваю скончу. Во, бачыш, шалік спяшаюся звязаць. Заўтра ужо Ігар едзе дадому. Ды гасцінец на дарогу хачу даць. Які Ігар? А ды з 9-й палаты. Ой, боже мой, памучыўся бедны. Але ўжо, дзякаваць Богу, маладзец. Рады, рады, да маці едзе. А што з ім, з Ігарам? Ды цяпер нічога, здароў, нічога. Зрабілі аперацыю левага вока. Вока? Хіба ж можна раўняць? Ды не кажы, не кажы. Мучыўся ён вельмі. Твар увесь апалены. Яшчэ і нагу ампутавалі. Куды я цяпер годны крычыць? Хачу памерці. Ды хто ж памірае з гэтага, а? А цяпер вунь які маладзец. Трохі толькі бачна, што пакульгае. Дзяўчына да яго прыязджала. Як расказалі ёй, што ён тут вырабляў, дык яна яму і кажа. Не думала, што, кажа, у мяне ты такі дурань. А ў мяне, няня, таксама некалі была дзяўчына. Наталачка. Была. А куды ж яна падзелася? Не ведаю. А ты напішы ёй. Вось Ігар пахваліўся мне. Паеду, Арина Михайловна, да сваёй Веры. Няхай што хоча, той робіць са сваім дурнем, во як. О, так вось усе мае галубкі і разлятаюцца. Прывыкну ўжо, здаецца, як да сыноў. А яны і паляцяць ад мяне. Шкада? Шкада, вядома, але і радасна на душы. Паляціш і ты, галубок, паляціш. А цяпер спі. Адпачывай. А то я табе нагаварыла сем карабоў. Прабач старую. Я засну, няня. Толькі потым вы да мяне зноў прыйдзіце, добра? Ну, добра, добра. Добра. Адпачывай пакуль. Дні беглі, абганяючы адзін другога. Андрэй адчуў сябе ўжо значна лепш, прыкметна папраўляўся. І ўжо не кідаў на нас сясцёр, калі мы прыносілі яму лякарствы, тых страшэнных позіркаў, ад якіх мы раней гатовы былі ўцякаць з палаты. Але ўсе бачылі, як пакутваў ён. Адна толькі Арына Михайловна адчувала сябе з хворым проста і смела. Яна не пакідала яго аднаго ні на гадзіну. Вось і сёння, як і звычайна, няня падсела да яго ложка са сваім вечным вязаннем, якому не было канца. Усё думаеш аб нечым. Сумуеш? Радавацца трэба, што папраўляешся. А ты хмурі, хмурі, як асенняя ночка. Андрейка, прачытай мне вось лепш пісьмо. Яго Сонечка прынесла. А я нічога не разберу нават в акулярах. Ох, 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 і хітрая ж вы, няня, хітрая. Але давайте пачытаю. Паглядзім, хто гэта вам пісьмы шле. Калі хлопцы, дык сердаваць буду. А ты думаў, хто? Вядома, хлопцы, ды яшчэ якія пазайздросціш. На, чытай жа, галубок, чытай. Дарагая нянечка, учора атрымаў твой ліст. Шчыра дзякую за ўсё тое добрае, што ты зрабіла для мяне. Ай, галубок, галубок. Спачатку ты радоў 5 прабіні. Гэта я і сама прачытала ўжо. Пра яго лепш пачытай, пра яго. Як ён там? От як ён там, мне цікава. Не Прачытай. хітруй, няня, не хітруй. Слухай, за ўсё тое добрае, што ты зрабіла для мяне. Жыву я цяпер добра, працую, днямі атрымаю пратэз. Тады лаўчэй будзе хадзіць у школу. Каб ты ведала, нянечка, якім шчаслівым я адчуваю сябе ў школе. Сорамна нават успомніць, што было раней. У цябе, мусіць, больш няма такіх перчыкаў. Смяешся, смяешся, галубок. Мабыць, у твой агарод каменьчык залецеў, а? Смейся, смейся. Не ты адзін такі на свеце. Яшчэ у тую вайну я нагледзелася ўсяго. А я ж табе, галубок, не казала. Мой жа муж, нябожчык, у 15-м, як рэшата з фронту вярнуўся. І таксама, як і ты, заладзіў адно. Не жыццё мне на свеце, не жыццё мне на свеце. Я ўжо не ведала, што рабіць, як яго на сцежку вывесці. Дай, думаю, апошні сродак выкарыстаю. Прынесла сына, а яму толькі другі год пайшоў. Шустры-шустры такі. Тут бяжыць, там зачэпіцца і ўпадзе. І ўсё смеецца, ўсё смеецца. І што ты думаеш, галубок? А? Абразуміўся чалавек. Ну, а далей? Як потым вы? Ну, муж працаваў у канторы, ён жа ў мяне пісьменны быў. А як добра мы жылі, галубок, дай Бог кожнаму. Ніколі ў нас багацця асаблівага не было, а весялосці поўная хата. Сын рос. Радаваліся на яго гледзячы. Няня, няня, ну, а як жа ты? Ён жа Без нагі, без рукі. Мусіць, так, з жаласці і жыла з ім. А хіба можна мужу з жонкай без жаласці? Але ж, голубок, чалавек жа не змяніўся, сэрца ў яго тое, розум таксама. Чалавек жа застаўся, які быў. А я разумела і любіла яго. А ты жаласць, жаласць. А як жа без жаласці? І моя Наташа абяцала мяне чакаць. І заўсёды паўтарала: няхай сабе цяжка, але ўдваіх. Цяжар на адну спіну, паўцяжара на дзве. Вось, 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 во, і я табе тое ж кажу. А можа, і яе ўжо няма. Можа, у Германію загналі, ці замуж выйшла. Усё не верыш. Я кахаю цябе, Андрейка, і буду чакаць. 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 Я, няня, дамоў. Дамоў на Случчыну хачу з'ездзіць. У сваю вёску. Убачыць бацьку, маці, брата, сясцёр. Галя ўжо, мусіць, дарослая. У іх і пра Наташу спытаю. Даўно пора. А ты ўсё маўчыш. Маўчу. Маўчу. Баюся, што ўсе будуць мяне шкадаваць, у вочы падбадзёрваць, а за вочы, напэўна, гаварыць, трэба ж гэтак пакалечыць Яўхімавага Андрэя. Быў хлопец як дуб, а цяпер што засталося? Не, відаць, не паеду. Трэба ехаць. Паедзеш, голубок. Маці ж чакае. Яна выплакала ўсе вочы і праглядзела дарогу, цябе чакаючы, сваё дзіця. Даражэй жа для яе няма нічога. Ох, голубок, голубок. Як трэба шанаваць маці. Запомні мае словы. Папраўляўся Андрэй. Зажывалі яго раны. І калі вясна, адзеўшыся ў майскую сукенку, захадзіла на дварэ гаспадыняй, ён адчуў прыліў жыццёвых сіл. Ну што ж, выдатна. Павел Антонавіч, выгналі вы мяне, ці хоць раз вылаялі б добра. За што? Не магу я не адчуваць сваёй віны перад вамі, перад Сонечкай, перад няняй. Прашу вас, і ўсіх прашу прабачыць мяне за тое, што было. Добра, добра. Як будзем цалавацца на развітанне, тады і прабяру за ўсё. Ясна. У ясны чэрвеньскі ранак Андрэй пакідаў шпіталь, дзе праляжаў больш года. Арына Михайлаўна абняла яго, 3 разы пацалавала і перахрысціла на дарогу. Пішы, голубок. Не забывай. Арына Михайлаўна, як буду жаніцца, няня, дык дзе б вы не будзеце, а на вяселле да мяне павінны прыехаць. Ну, калі запросіш, прыеду. Ехаць са шпіталя малады чалавек, гэта яшчэ не значыць, што можна парушаць рэжым. Хутчэй, хутчэй у сталовую. Ну вось, бачыце, Павел Антонавіч, ёсць прычына паругаць мяне на развітанне. Але ў дарозе пад'ем. Глядзіце, які мяшок напакавалі. Дзякуй вам ад усёй душы. Усім, усім шчыра дзякую. І яшчэ раз прабачце мне. Прабачце. Ну, пойдзем. Всяго добрага. Всяго добрага. Андрэй, Арына. Добрый день. Добрый день. Вам каго? Па якой справе? Я хацела пагаварыць. Мне патрэбна ўбачыць Бярозіна, старшыню райсавета. Ён запрасіў да сябе вось гэтую жанчыну. Вы праходзьце, калі ласка. Дзякуй. Добра, я пачакаю. Добра. Мусіць, удава? Бедная жанчына. Муж інвалід. Які з яго работнік? Так. А ў яе чацвёра дзяцей. Добрый день. Добрый день. Праходзьце, калі ласка. Присядьте, прошу вас. Ну, что у вас? Ну, вось. Заява. Ну, добра. Ну, присядьте, присядьте. Так. Ну, добра. Не хвалюйцеся. Хата будзе. Не абяцаю, што праз тыдзень пацярпець прыйдзецца, а на восень будзеце ўжо ў сваёй хаце. Дзякую вам за добрае слово. А што муж інвалід, дык цяпер такіх многа. Знойдзецца справа і для яго. А вось з гэтай паперкай падыдзіце да старшыні сельсавета. Ну, ён ведае, што рабіць, разумееце? Дзякую, добры чалавек. Усяго вам найлепшага. Усяго. Бывайце здаровы. Бывайце здаровы. Галубачка, прачытайце, што ён тут напісаў. Так. Інваліду холаду будаваць хату ў першую чаргу. Аб прынятых мерах далажыць 18-га. Бярозін. Ай-яй-яй, які чалавек. Ні крыку, ні гонару. А сам бедны левай рукой піша. Ніна Івановна. Я слухаю. Вось гэтыя заявы возьміце, калі ласка, на кантроль. Добра. Андрэй! Наташа? Наташа! Наталочка! Вядзі мяне ў свой дом, Андрэй. А то што ж мы будзем так стаяць пад варотамі? Ой, Наташа, ты прабач мне маю такую неўдалую гасціннасць. Ты разумееш, што ў мяне вось тут робіцца. Хадзем, хадзем, Андрейка. Мама? Я тут, сынок. Мама? А? Гэта Наташа. А дачушка ты моя, ледь дачакаліся, прыехала. Ці думала яго такога ўбачыць? Мам. А мы ўжо ўсе вочы праглядзелі цябе чакаючы. Як прыйшло тваё пісьмо, дык, здаецца, на свет нарадзіліся. А ён верыць і не верыць. А я, як пачула па радыё старшыня райвыканкому таварыш Бярозін, дык усё роўна, як мяне хто аглушыў. Не ведаю, куды кінуцца, што рабіць. Жывы, а пра сябе не паведамляе. А потым думаю, хай Андрэй жанаты-разжанаты, я паеду. Паеду і сама пагляджу, што ды як. Рашыла адразу бегчы на вакзал. І зараз жа ехаць, а потым успомніла, поезд ідзе раніцай, ды на рабоце ж я, трэба в отпуск браць. А назаўтра і Андрэева пісьмо прыйшло. Сынок, трэба ж частаваць госцю. Вядзі, вядзі яе ў пакой. Распранайся, дачушка, распранайся, што ж так стаяць? Ну, некалі, Наташа, я быў спрытным кавалерам. Ну, а цяпер дазволь, як магу дапамагчы табе. Андрэй, сказаць па праўдзе, я адвыкла ад гэтага. Праходзь, праходзь, калі ласка, ў пакой. Праходзь. Ой, як многа ў цябе кніг. А помніш, Наташа, з чаго пачалося наша знаёмства? Як не помніць са Сцёпкі і Аленкі. Мы таксама тады выходзілі на прастору жыцця. Як гэта даўно было, і мы былі яшчэ такія маладыя. Ну і цяпер яшчэ не старыя. Так. Але і ты, і я многае пабачылі ў жыцці. Многае пазналі, перажылі. Мы зноў разам. І гэта цудоўна. Наташа, ты сапраўды ранейшая. Ці толькі баішся зрабіць мне балюча? Андрэй. Скажы адразу, праўду скажы. Андрэй, родны мой, я такая, як і была. Ці ж я паехала б да цябе, каб была іншаю. Калісьці, Наталачка, мы з табою марылі аб шчасці. Гэтае шчасце, любы, давай будаваць разам. Ты сказала разам, Наташа? Вядома, разам.